о живий хлебе наш, в тим сакраменте, о живий хлебе наш, в тим сакраменте, вельбим Тебе в каждом моменте, о живий хлебе наш, в тим сакраменте, о живий хлебе наш, в тим сакраменте, вельбим Тебе в каждом моменте, о живий хлебе наш, в тим сакраменте, о живий хлебе наш, в тим сакраменте. Огнем моей души, не Боже Дух Святый, не Боже Дух Святый, распали. И чудо Святый прийти, огнем моей души, не Боже Дух Святый, не Боже Дух Святый, распали. Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Ходите, поклонимся Богу, уклінчим перед Паном, який нас створив, бо Ён – Пан Бог наш. Гэтымі словамі антифона на паход розпочинаємо святую імшу у п'ятую звичайну неділю. Як чулі у гэтых словах антифоны уклінчим перед Паном, прыходзім сёння ў святыню, каб сапраўды уклінчыць у пакоры сэрца, стаць на калені перад нашым Збавителем, каб падзякаваць за пражыты тыдзень, за гэты час, які Бог нам даў, за гэтыя ласкі і дары, якімі нас адарыў. Але таксама і папрасіць аб далейшым Божым благаслаўленні для нас, для нашых родных, блізкіх, для нашых сем'яў. Падчас гэтай святой імшы малюся у інтэнцыі Валерыі Карповіч, якая дзякуе Пану Богу за пражытыя гады, за атрыманыя ласкі, з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, аб апецы Маці Божай для яе, каб Дух Святы кіраваў і вёў праз усё жыццё. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што згрэшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу на свяцейшую, заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, і адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
грехи свету, прими моление наше, яки сядешь проборучается, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший Иисус Христе, с Духом Святым умоле Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, добрый Ойче, оховай завсёды сям'ю Твоих верных, отуляй нас Своею опекой. Бо всю надею мы усладаем на небесную ласку, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобой живи и владарицу едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Йова. Так говорив Йов, кажучи: «Хіба життя чоловіка на землі не нагадує змагання, а дні його на дзьон найміта? Як нявольник прагне теню, і як найміт прагне плати своєї, так я отримав спадщину месяцы марності, і ночі покутав відведені мне. Коли я кладуся, кажу: коли ж я устану, але вечір протягується, і я не покоюся аж до світання. Дні мої худшейші за ткацький човнок, яны мінають, не покидаючи надії. Помні, що життя моє – гэта ветер, і вочы мае не ўбачаць больш шчасця». Гэта Слово Божие. Panie, Ty leczysz złamane serce. Panie, Ty leczysz złamane serce. Chwalicie Pana, bo przyjemno прославлять Бога нашего, бо приємно співать Йому пісню хвали. Пан будує Єрусалем, збирає вигнанників Ізраїля. Пане, Ти лечиш зламане серце, Йон лечить зламане серце і перев'язує їх рани. Йон подлічує кількість зорок і кожною називає по імені. Пане, Ти лечиш зламане серце. Великий наш Пан и великая моц Ягоная, и мудрость Ягоная невымерная. Покорных Пан подымает, а безбожных понижает до земли. Пане, Ты лечишь зламане серце. Czytanie pierwszego posłania świętego apostola Pawła do Koryntianom. Braty, kiedy ja obwieszczаю Ewangelię, to mnie nie ma czym chwalić,
бо абавязак гэты ускладзены на мяне, і гора мне, калі я не абвяшчаю Евангелие. Бо калі раблю гэта з уласнай волі, атрымліваю узнагароду, а калі супраць волі, то выконваю даручаны абавязак. Якая ж моя узнагарода? Каб бескарысліва прапаведуючы Евангелие, я даносіў навіну пра Хрыста, не карыстаючыся маёю уладаю ў Евангелі. Таму што, будучы вольным ад усіх, я стаў нявольнікам усіх, каб здабыць яшчэ больш. Для нядужых я быў як нядужы, каб здабыць нядужых. Для ўсіх я стаў усім, каб любоўю цаною збавіць некага. Раблю ж гэта дзеля Евангелия, каб стаць яго саўдзельнікам. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Иисус узял на себя нашу слабость и вылечил хворобы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Marka. U той час Jezus, wyszłszy z synagogi, przyszedł z Jakubem i Janem u dom Symona i Andrzeja. Теща ж Симона лежала у гарачці, і одразу сказали Єзусу про її. І він підійшов і, узявши за руку, підняв її. І прийшла у її гарачка, і жінка почала служити їм. Коли ж настав вечір, і коли зайшло сонце, приносили до його усіх недужих і опантаних злими духами, а весь город зібрався перед дверима. И он же оздоровил многих, які терпели на разные хворобы, и выгнал многих злых духов, и не дозволял злым духам казать, что яны ведали его. А раницей, уставший вельми рано, вышел и пошел у пустынное место, и там молился. Симон и тыя, кто был разом с им, пошли за им, и коли знайшли его, сказали ему: «Усе шукают себе». И он отказал им: «Пойдем куда-нибудь у ближайшие местечки, каб и там проповедовать, бо я дзеля гэтага пришел». И проповедовал он у синагогах ихних по всей Галилее и выгонял злых духов. Гэта слова Пана. Умилованные у Христе Пану, дорогие братья и сестры, в сегодняшнем Евангелии в Божьем Слове чуем, что Пан Иисус далее находится в городе Кафарнаум, обвящая это Божие Слово, вылечивая людей, робить цуды. И так, коли от початку разважать сегодняшнее Евангелие, вышедший из синагоги, Иисус пошел со своими учнями Якубом, Яном, у дом Симона и Андрея. 4 учники были с Паном Иисусом. Одразу ж можем запитати, навошта менавіта пошли они до Симона, чому менавіта до яго. Коли так по-людску разважать, были в синагозе, обвящали Божие Слово, Божие учение, молились, напевно, стомились, хотели подсилковаться. А Симон, як скажем, добрый сябра, добрый гэты вучань, хотел, як мага лепш принять гостя, почастовать. Коли так далее читаем, теща Симона лежала у гарачцы. Напэўна, жонка апекавалася гэтай тёшчай сваёй маці. Пан Иисус, бачучы гэта, аздараўляе. Можам пажартаваць, што Пан Иисус рабіў добрыя
гэтыя цуды, добрыя знакі, але для Сымона аздаравіў цёшчу. Але толькі такі жартик. І далей, так, цуд, аздараўленне, невялічкая мясцовасць, невялічкі горад. І, напэўна, як гэта часта бывае, добрая навіна вельмі хутка разыходзіцца. Пачалі людзі адзін аднаму перадаваць, і яшчэ настаў вечар, а ўжо людзі прыходзілі, і шматлікая колькасць людзей атрымала гэтае аздараўленне, здароўе душы і цела. Браты і сёстры, у адным горадзе ў Англіі у одну аптэку завітаў маленькі хлопчык 10 год. Дастаючы усе грошы са сваёй капілкі, папрасіў у аптэкара, што я хацеў бы купіць у вас цуд. На што аптэкар запытаў гэтага хлопчыка: але які цуд? Ну, тут аптэка, лекі. Які ты цуд хочаш купіць і навошта ён табе патрэбны? На што хлопчык расказаў невялічкую гісторыю пра сваю сям'ю, што у яго ёсць малодшы брат, які хварэе, і учора, перад адзін дзень таму, скажам, прыйшоў урач, які аглядаў гэтага малодшага браціка і сказаў, што маме, што вам дапаможа толькі цуд, вам патрэбны цуд. Наіўнасць дзіцяці хацеў купіць цуд у аптэцы, каб брат ягоны быў здаровы. Напэўна, гэты цуд не можам купіць, але можам Пана Бога выпрасіць. Праз малітву, праз, можа, пост, праз якія-небудзь ахвяраванні. І далей, калі гісторыя гэтага хлопчыка ў аптэцы наступная, што всю гэту сітуацыю назіраў адзін лекар, знакаміты лекар, які пасля гэтага хлопчыка запытаў, папрасіў, каб ён завёў яго да свайго брата. Гэты агледзеў, прапісаў новыя лекі, і брат атрымаў аздараўленне, стаў здаровым. Чаму вучыць увогуле сённяшняе Евангелие і гэты прыклад, гэтая гісторыя? Вучыць перш за ўсё нас, каб мы клапаціліся аб нашым здароўі, каб бераглі нашае здароўе, але таксама, каб апекаваліся і мелі адкрытае сэрца на хворых людзей, якія патрабуюць нашай дапамогі, нашай усмешкі, нашага добрага слова. Можа, не заўсёды ёсць у нас магчымасць дапамагчы якімі-небудзь лекамі ці чым-небудзь іншым, але менавіта наша хрысціянская дабрыня і любоў будзе найлепшым лекам для хворага чалавека, які, можа, патрабуе простай усмешкі, простай падтрымкі, размовы. Перажываючы пандэмію, можа, не можам адведваць нашых блізкіх, знаёмых, якія знаходзяцца у шпіталі, у бальніцы, але можам ж да іх патэлефанаваць, можам запытаць, можам распавесці, што адбываецца у нашым жыцці, у свеце ўвогуле. Каб гэтая падтрымка была, каб гэтая сувязь была. Няхай сённяшняя сустрэча з Езусам, жывым і праўдзівым у Еўхарыстыі, няхай камунію, якую сёння прымем, Езус, якога прымем у нашае сэрцы, аздаравіць нашае сэрца, аздаравіць нас, каб мы былі адкрытыя, з адкрытымі добрым сэрцам да хворых, каб мы сапраўды клапаціліся таксама і пра сваё здароўе, каб былі адказнымі людзьмі, сумленнымі людзьмі. Няхай Езус Христус будзе гэтым духоўным лекам, якога ўсе мы патрабуем. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усямагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, перед усімі веками, Бога от Бога, святлого от святла, Бога сотворення, народженого, нествореного, одинасудного Айцу, раз якого все сталося, і Он для нас, людей, і для нашого збавлення,
зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання. Зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророку. Веру ў адзіны святы каталіцкі касцёл. Вызнаю адзіны хрест для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага. Адораныя надзеі вечнага жыцця ўзнясём нашыя малітвы да Бога, які прагне шчасця ўсіх людзей. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая ўдзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць лепш пазнаць Хрыста. Цябе просім. Молімся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Молімся о інтэнцыі Валерыі Карповіч, якая дзякуе Пану Богу за пражытыя гады, за атрыманыя ласкі з просьбы аб далейшым Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, таксама аб апецы Маці Божай і дарах Духа Святога для яе родных і блізкіх. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы умелі прыняць Тваю дапамогу і дзякаваць Табе. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог, Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на праславленні і хвалу імя Свайго. Пане наш Божа, Ты стварыў хлеб і віно, каб яны падтрымлівалі наша зямное жыццё. Учыні, каб яны сталі для нас сакраментам, які дае жыццё вечнае. Праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами. Угору серці. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёй мукаю знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным. А ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Всемогутный,
Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці, таму у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть свою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Успоминаючи смерть и мертвое повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удоскональ его у любови разом с папом нашим Францишком, бискупом нашим Александром, допоможным бискупом Юзефом и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія поснули у надеи на воскрешение, и про усіх, хто у Твою ласку дошел з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У єднасці з Найсвятейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. О Твоё валадарства,
Пане Ісу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на віру костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, як ти боїш до мене, але скажи тільки слова, і буде оздоровлена душа моя. Бо прагнеш ти, каб я зрозумів, ніби я малое дитя. На руках ти тримаєш мене, любов'ю огортваєш, ніби я гэта птушаня. Бо прагнеш ти, каб я зрозумів, ніби я малое дитя. Тільки жить для тебе без конца доброго, без конца мудрого, без конца светлого. Тільки жить для тебе без конца доброго, небесного Бога Отца. На руках ти тримаєш мене, любов'ю огортаєш, ніби я гэта птушаня. О, прагнеш ти, каб я
без конца мудрого, без конца светлого, только жить для тебя без конца доброго, небесного Бога Отца. Молимся. Милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один хлеб эвхаристичный и пить из одного келиха. Просим Тебя, да поможи нам жить так, как мы, з'єднані у Христе, с радостью служили справе збавлення свету, праз Христа Пана нашего. Amen. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матії Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народзінів, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить, і якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ти сам гэтаму дитяті предвизначив. Амин. Душпасторские объявы. Переживаем пятую звычайную неделю. Святый Ружанец на гэтым тыдні просим провести наступные ружанцовые группы. У понеделок королевы супокою, у аўтора королевы апостолов, у середу Маці Божей Сооткупительницы, у четвер Маці Божей Суцяшальницы, у пятницу Маці Божей Родительки, у субботу Маці Божей з Люрд, а ў нядзелю о 18 гадзіне Маці Божей Ларэданскай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 10 лютага успамін святой Схалястыкі Панны. У чацвер 11 лютага успамін Найсвяцейшай Панны Марыі з Люрд, сусветны дзень хворых. У нашым касцёле ў гэты дзень падчас святой імшы гадзіне 9 будзем маліцца за людзей хворых, церпячых, а таксама будзе нагода хворым нашай парафіі і людзям сталага ўзросту прыступіць да сакраменту хворых. Калі ласка, заапякуйцеся хворымі, каб яны маглі прыступіць да святых сакраментаў. У наступную нядзелю, 14 лютага, ахвяраванні, збіраныя падчас святых імшаў, будуць прызначаны на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. Да касцёла можна прыносіць асвячаную ў мінулым годзе вярбу, каб спаліць яе і прыгатаваць попел, якім будуць пасыпаны нашы галовы на пачатак Вялікага посту ў гэтым годзе. Складаць вербы просім у вызначаным месцы, уваходзячы да касцёла з правага боку.
У закрыстыі і пры выхадзе з касцёла можна набыць новы нумар дэцызіяльнай газеты «Слова жыцця». Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць, даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы і абавязкаў прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. З нагоды першай нядзелі цяпер будзе аднаўленне адарацыі на свяцейшага сакраменту. O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, no i srogi naga wiernych ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam, jednemu w Trójcy władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Oj, Zbawicielu, powstań dla mnie, Ojcze tak mocnaje, полюбил меня. Новое жизнь мне сегодня хочет подарить, вечно буду разом с Господом я жить, вечно буду разом с Господом я жить. Хей, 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 на-на-на, хей, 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 аллилуйя, хей, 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 на-на-на, хей, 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 аллилуйя, хей, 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 на-на-на, хей, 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 аллилуйя, хей, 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 на-на-на, хей, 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 аллилуйя. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тіло і кров Пана нашого Ісуса Христа, тепер і завсюди і на віки вічні. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тіло і кров Пана нашого Ісуса Христа, тепер і завсюди і на віки вічні. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тіло і кров Пана нашого Ісуса Христа, тепер і завсюди і на віки вічні. Амин. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Похвалений Ісус Христос.